Вацлаў Ластоўскі. Лабірынты. Ад некалькі гадоў стала ў мяне звычаем выязджаць на тыдзень-два ў які-колечы закуток Беларусі для апазнання роднай старасветчыны. Мяне даўно маніў к сабе наш сівагорбы Полацк сваім рамантычным мінулым, сягаючым у легендарныя часы. І гэтага году я пастанавіў сабе пару вольных летніх месяцаў правесці ў Полацку. На маю пастанову астаточна заўважыў ліст, атрыманы з Полацка ад тамтэйшага аматара-археолага Івана Івановича, які даносіў, што каля яго ўтварыўся кружок любіцеляў старасветчыны з мясцовых жыхароў. У нашых вячорніх вольных бяседах сапраўды ажываюць мінулыя вякі ў казках, легендах і фантазіях, пісаў ён мне ў сваім лісце. Вечарам таго ж дня я сеў у вагон у Вільні, а на другі дзень раніцай уже ішоў старымі вуліцамі Полацка, шукаючы сабе памяшчэнне ў гасцініцах. Днём пабываў я ў Івана Івановича, дзе аглядаў цікавыя кахлі, металёвыя бляшкі, паходзячыя з раскопак у даўняй княжай сялібе Бельчыцах. Пазнаёміўся ў яго з двумя учаснікамі, як яны сабе называлі, археалагічнай вольнай контрфратэрніі. Адзін з іх быў мясцовы чыноўнік, абруселы немец, якога я знаў з брашуры, напісанай ім калісь, калі было яшчэ модна і паплатнае для чыноўніцкай кар'еры русіфікатарства. У гэтай брашуры ён здаваўся мэтай давесці, што па-расійску трэба пісаць названне горада не Полацк, а Плоцк, і што быццам бы ў гэтым перайменаванні пра старой назовы крыўся сам цэнтр абрусення краю. Вынікам яго брашуры сталася тое, што ў расійскай мясцовай пісоўні завёўся хаос, бо некаторыя пачалі сапраўды пісаць Полацк, Полацкі і гэтак далей, а іншыя пашлі яшчэ далей і пісалі Полаціск. Кансерватары ж мясцовыя жыхары асталіся пры старой назове. Пры цяперашняй асабістай з ім знаёмасці я даведаўся, што ён ужо 40 гадоў збірае матэрыялы дакументы па гісторыі краёвай і што ў яго 2 пакоі бітком набіты гэтымі матэрыяламі, сярод якіх маюцца няшанцаваныя вартасці рэчы. Другі быў акалічны памешчык, які злажыў гаспадарку, распрадаў зямлю і цяпер жыў у Полацку ў сваім уласным доміку з садам з гатовага граша. Бацька яго меў нейкія блізкія адносіны да Васільяну, а ён сам цікавіўся галоўна дэманалогіяй і кабалістыкай і гэтаму падобнае. Меў, як зарэкамендаваў мне яго Іван Іванович, у сябе чарнякніжную бібліятэку, якую нікому не паказваў і не даваў чытаць. Знаў ён габрэйскую мову і любіў час ад часу пайсці ў жыдоўскую сінагогу падыскутаваць. Мы умовіліся сустрэцца разам з іншымі яшчэ учаснікамі вольнай контрфратэрніі на кватэры у Івана Івановича. Вечарам прыбыло яшчэ двое. Мясцовы полацкі мешчанін Грыгар Н., маўклівы сівавусы старец, які упарта гаварыў толькі па-беларуску. А часам прытвараўся, што не разумее некаторых слоў па-расейску і па некалькі разоў перапытаўшы, паўтараў словы ў перакладзе на беларускую з асаблівым на яго націскам. Мне яго зарэкамендавалі пад найменнем «падземны чалавек».
Спецыяльнасцю яго было знанне розных фантастычных легенд аб падземных хадах і дзівах, скрытых у іх, якія ён умеў апавядаць з паражаючым рэалізмам, але на заканчэнне заўсёды дадаваў: «Так пераказуюць, а хто ж ведае, ці ёсць у гэтым хоць кропля праўды». І ўрэшце апошнім учаснікам контрфратэрні быў сярэдніх гадоў вучыцель гарадской школы, які цікавіўся галоўна мясцовай гісторыяй да прыняцця хрысціянства крывічамі. Перазнаёміўшыся, расселіся мы за сталом на выгодных так званых клубных крэслах, глыбокіх і мягкіх з шырокімі порачамі. На стале весела шумеў самавар і красавалася бутэлька, запарушаная пылам і плесенню з водкай старкай, а на талерках панадна была раскладана ўсякага гатунку дымляніна, кумпячына, сальцісона, каўбасы, якія не маюць роўных сабе ў свеце, калі бываюць прыгатаваны паводле старасвецкіх рэцэптаў рукамі беларускіх гаспадарных кабет. Пасля другой-трэцяй чаркі падземны чалавек пахінуўся да мяне і пачаў даводзіць, што гара, на якой стаіць верхні замак, насыпная, што першапачаткова гэта была толькі магіла знакамітага валадара ўсёй пабалтыйскай ратайскай скіфіі, а пазней яе дасыпалі. І на ёй стаяла бажніца, пасвячоная Дзеве Сонцу, якую чцілі тут у постаці агністага птаха з дзявочай галавой. Пры гэтым ён сягнуў у кішэнь і падаў мне бронзавы медаль са стылізаваным рысункам характэрнага вельмі аленя, бачнага мною дагэтуль стылю. На адной старане медалю быў змеявік, а на другой Дзева Сонца ў постаці птаха з людской галавой, акружанай аўрэоляй. Гэткія медалі даўней знаходзілі часта каля гары, а гэты я сам выкапаў пясочку. У нашу размову умяшаўся вучыцель, які сказаў: «Я бачу, што вас застанаўляе закончаны стыль рысунка, і я пэвен, што вы думаеце, вот сабе грубы прымітыў». Людзі імкнуліся нешта адтварыць, але не маглі пабароць тэхнікі, а дзеля гэтага зрабілі быццам цень падобнасці да рэальных змеяў. Вось акурат у гэтым крыецца наше самае грубае незразуменне старасвечаны. Паглядзіце за развіццём мастацтва ў Грэцыі. Там пасля груба рэалістычных скульптураў Фідзе і яго сучаснікаў, пасля вульгарнага класіцызму настае перыяд пазнейшы, візантыйскі. Стыль візантыйскі – гэта не ёсць упадак мастацтва, а яго вышэйшая ступень. Першы перыяд належыць, як і ў развіцці рэлігіі, да богатворання прыроды. Другі – да тварэння прыроды па свайму замыслу і хаценню. У першым перыядзе чалавек няпэўны сваіх духоўных сіл, і яму здаецца, што звер не толькі фізічна, але і духоўна сільнейшы за яго. Яму імпануе звярачы свет, і ён пачынаюць яго багоміць. А таму ахвотна прыбірае сваю галаву бычачымі рагамі, цела акрывае мядвежымі скурамі або размалёўвае на ім падабізны імпануючы яму звярат і гадаў. А калі ж ходам развіцця культуры чалавек даходзіць да пазнання самого сябе, да ацэны сваіх духоўных сіл, ён разам з бычачымі рагамі скідае сабе і багомленне рэальных форм у мастацтве, пачынае сам тварыць неіснуючыя формы, устанаўлівае канон мастацтва. Візантыйскае мастацтва – гэта ёсць мастацтва вышэйшай фармацыі, чым грэцкі класіцызм, бо гэта ёсць мастацтва не натуралістычнае, а кананічнае. Тое, што мы бачым у Грэцыі, паўтараецца ўсюды, дзе толькі цывілізацыя людская даходзіла да вышэйшых ступеняў і ў Асірыі, і ў Вавілоні, і ў Егіпце, і ў Індыі, у Кітаі і Японіі. Гэты медаль сведчыць нам, што і мы на гэтай зямлі, у гэтым краю праходзілі ўжо росквіт высокай самаіцкай культуры, якая загінула, якой астанкі вельмі рэдкія з'яўляюцца пакуль што для нас таёмнымі крыптанімамі, даступнымі толькі рэдкім, як я сказаў бы, пасвячоным людзям. Няшчасце наша ў тым, што край наш не абладае ні годным да будовы каменнем, ні капальнямі мінералаў. А з гэтай прычыны адзіным годным да будовы матэрыялам было дрэва. Нашы мастацкія будоўлі былі драўляныя, малатрывалыя. Нашы пісаныя памятнікі не на камнях высякаліся, але на бяроставых пластах былі крэслены, якія лёгка запаляліся і гнілі. Скажыце, каб у Егіпце, Індыі, Вавілоне была драўляная культура, то ці б ведалі мы сягоння што-небудзь аб ёй? Не?
Маеце слушнасць, сказаў памешчык. Нашы продкі перажылі стадыю высокай культуры. Як довад магу прывесці, што дагэтуль сярод нашага простага народа, які 5000 лет ходзіць у чужым ярме, дагэтуль маюцца ўласныя назовы важнейшых нябесных знакаў. Напрыклад, гвязду Венеру да сягоння сяляне называюць Чагір. Пад найменнем Чагір фігуруе Венера ў суплескам календары 18 стагоддзя, дзе аб ёй гаворыцца. Гвязда Чагір між усімі гвяздамі 10 месц у кожным месяцы мая, а Патрык Рот прыходзіць на кожнае месца кожнага месяца. Вялікую мядзведзіцу называлі стажарамі, плеяды – сітцом або вуціным гнездом. Арыёнаў пояс – кічагамі, а 3 гвязды каля Млечнай дарогі называюць пралямі або жалезны абруч. У галаве Млечнай дарогі знаюць казбітоў, а саму Млечную дарогу называюць вайсковым станам. Назоў гэтых захавалася многа, а што гэта значыць? Гэта значыць, што быў калісьці час, калі ў нас працвітала астралогія, глыбокае знанне якой з'яўлялася прывілеем класа вучоных, але была адначасова, мабыць, ведай даступнай для ўсіх станаў. Тут яго перапыніў стары чыноўнік, кажучы: «Сярод маіх сабранняў меў я карцінных кніг, пісаных на бяросце незразумелымі знакамі, падобнымі да рунічнага пісьма. Я маю даныя цвердзіць, што так званыя яцвягі не былі асобным племенем, як памылкова утрымліваюць, а гэта ёсць названне класа святароў паганскіх часоў. Тых зорнікаў і заркаведаў, а па-цяперашняму астраномаў, якія адначасна былі і класам святароў духоўнікаў. Прашу звярнуць увагу на падобнасць паняццяў, уложанага ў слове яцвяг і жрэц. Там і тут да ўтварэння слова ўзяты паняцце яды, жорсці, есці. Выйдзеце з гэтага пакою на рынак і спытайце, дзе прадаюць ядомыя рэчы. Усякі вам адкажа у ядках. У старапольскай мове жертва называецца обята. І зноў-такі тое самае паняцце яды ўложана ў слова. Наш селянін дагэтуль кажа на страву ятво, славянскае явства, явства. Па-польску пішацца ядзвігові, дык і тут ёсць корань яд, яда. У даўнія часы паміж словамі яцвях і жрэц была акурат такая розніца, як у цяперашнім нашым разуменні паміж словамі святар і жрэц. Для ваюючага і нішчачага ўсё паганскае хрысціянізму, усё старой веры і святары, і грубыя шаманы, варажбіты былі агульна пагарджанымі жрацамі. Гэта стараверная, з высокай культурай інтэлігенцыя брыдзілася змагацца з забойствамі з новай верай і эмігравала ў глухія пушчы на пагранічча старавернай і аднавернай з імі Літвы. Як іх там тропілі і нішчылі штогод, палячы будовлі і выразаючы людзей, сведчаць уже расійскія і польскія летапісцы. Разам з тым, калі загінулі ятвягі, загінула і наша дахрысціянская культура. Тут ізноў слова ўзяў падземны чалавек. Я там не ведаю, якое названне насілі святары дахрысціянскіх часоў, а што яны займаліся астраноміяй, гэта пэўна. Ваша хіба ведаеш, звярнуўся да мяне, Богінскае возера. Цікавы закуток. Уся ваколіца паўна старога жыцця, а на возеры ёсць паўвостраў Богіна. А таму Богіна, што там былі знакамітыя бажніцы. У канцы возера ідуць валатоўкі бронзавага веку на пясчыстым урочышчы. Гэта месца жалю, смутку, па-нашаму могілкі, носіць найменне Жальбор. На востраве, яшчэ да скасавання паншчыне, трымаўся высокі капец, у сярэдзіне которага была старой веры бажніца з адзіным аконцам, праз якое прамень сонца ў сярэдзіну падаў толькі роўна ў поўдзень. Капец гэты ўзарвалі маскалі ў час польскага паўстання, думаючы, што гэта нейкая крэпасць. Там у Богіні ёсць также падземныя хады, як і ў нас, пад верхнім замкам у сярэдзіне гары. Старая веда і старая культура не загінулі. Кажуць людзі, а хто ж ведае, ці ёсць у гэтым хоць кропля праўды. Пад верхнім замкам, а за магілай невядомага валадара ёсць склады з багаццямі вялікімі. Кажуць, у абход абшырнай грабніцы направа ёсць мураваны праход крокаў 60 даўжыні, а праз яго уваходзяцца ў сховы са старымі кнігамі. Часцю пісаны яны на досачках, часцю на берастовых пластах.
Зложаны кнігі ў кованых срэбрам скрынях, усярэдзіне абітых скурай. У гэтай кніжнай пракавечыны ёсць ход у скарбец, толькі дужа страшна там ісці. Голас яго абарваўся спазмам у горле, і ён сам неяк загарнуўся ў крэсле, а вочы застыглі, быццам бы угледжаныя ў невядомую даль. На момант спынілася размова, а пазней памалу перайшла на знакамітую полацкую бібліятэку, якой, здабываючы Полацк, у 1572 годзе шукаў Іван Грозны і не знайшоў, якую даручыў папа Грыгор XII па Севіну знайсці і пераслаць у Рым. Усе аднагалосна утрымлівалі, што бібліятэка гэта была добра схавана і сягоння ёсць недзе ў падземных полацкіх лёхах. Іван Іванович расказаў, што ўласнымі вачамі чытаў у старых метрычных кнігах у архіве Віцебскай лютэранскай кірхі запіс на бялягу аб тым, што ігумен Бельчыцкага манастыра перад аблогай перад Масковіяй, злажыўшы ўсе манастырскія скарбы і кнігі, паплыў уніз дзвіны, каб захаваць гэта ўсё ў падзямельях верхняга замка. Стары чыноўнік вылічыў, якія кнігі маюцца ў захаванай бібліятэцы. А найперш ёсць там, казаў ён, летапіс полацкага княства, пісаная рукой святой Євхросіні, праўдзівы экземпляр повесці временных лет, бо дахаваўшыся да нашых дзён копіі пераблутаны і далёкі ад арыгінала. Далей уласнаручнае пісанне братоў Кірыла і Мефодія, візантыйскія хранографы і гэтаму падобнае. Памешчык сказаў: «Васільяне ведалі, дзе захавана бібліятэка, але, баючыся, каб яе не забралі езуіты і не знішчылі, хавалі месца яе знаходжання ў сакрэце». Гутарка зацягнулася да позняй ночы. Развітаўшыся, мы разышліся кожны ў свой бок. Мой пакой у гасцініцы быў на другім паверсе, і в акно выходзіла ў сад, за якім на мураваным доме красаваўся агаловак коміну ў кшталце кароны. Полацкія старажылы кажуць, што даўней больш было такіх аздобных комінаў у горадзе. З часам яны вывеліся, і я пашкадаваў у душы заміранню роднай старасвечаны. У стылю агалоўка было нешта неўхватнае, што напамінала мне стыль нядаўна бачанага медалю, які паказваў падземны чалавек. Ці ж бы рэшткі стылю яшчэ жылі? Я пахінуў галаву на абрамленне вакна і задумаўся. Перада мной, у фантазіі, стаў расці стылёвы горад з аграмаднымі дзіўнымі будоўлямі. Вацлаў Ластоўскі. Лабірынты. Першы мой сон стрывожыў ціхі стук у акно. Я ўскочыў з ложка і, падышоўшы, пабачыў у вакне вусатае аблічча падземнага чалавека. Ён даваў мне знакі рукамі, каб адчыніць яму акно, прычым клаў палец на вусны, даючы гэтым знак, каб я не нарабіў гоману. Калі в акно было адчынена, ён сеў на падаконнік, заважыў сярэбранай табакеркі і пачаў гаварыць шэпатам. Я даўно ўжо ведаў ход у схаваную бібліятэку, але сам не рухаў яе і нікому не паказваў. Маўчаў, боючыся, каб не зграбілі ў нас і гэта наша апошняе багацце. Адзявайцеся, пойдзем. Я узяў з сабою свечку, ліхтарню і ўсё патрэбнае. Няма што казаць аб тым, як хутка я быў апрануты і гатовы ў дарогу. Мы сышлі па драбіне ўніз, аднеслі яе ў старану і паклалі на зямлі.
а самі цішком вымыкнуліся з брамы і скіраваліся ў старану верхняга замка. Мінут за 20 мы былі на месцы. На гары ў старану Дзвіны тады стаялі яшчэ руіны замкавых будынкаў, у якіх да 1839 года месціўся Васільянскі уніяцкі манастыр. Замак быў, як апавядаюць, зруйнаваны ўсяго толькі ў 40-х гадах. Спярша па загаду цара Мікалая I з яго знялі медзяны дах і адправілі ў Петербург на будову Ісаакіўскага сабора, а пазней нехта ці запарушыў няўмысна, ці моўмысна падпаліў будынак. Пасля пажару ён больш паўсталецця пакінуты быў на руйнаванне сіламі прыроды. Урэшце руіны каля 1913 года прадаў расійскі ўрад нейкаму маскалю-падрадчыку на цэглу, які, разабраўшы шацоўныя муры, сплавіў лайбамі цэглу ў Рыгу. Але тады, калі мы ўваходзілі ў будынак, часть яго, а найменна левы вугал у ніжнім паверсе меў яшчэ цэлыя скляпенні. Мы пацёмку дабраліся да вялікай вуглавой у склепах салі, сцены якой столь былі пакрытыя старымі фрэскамі, месцамі асыпаўшымися, месцамі сцёртымі павыдзіранымі. Справа між дзвюх адтворын ад дзвярэй была круглая ніша да самага памосту. «Во, тут ход у падзямелье», — сказаў мой павадыр і пачаў рукамі адгартаць насыпаны на добрага паўз аршына друз. З супольнымі высілкамі мы ачысцілі дно нішы, якой была зроблена з адной у квадратны метр каменнай пліты. «Гэта дзверы», — сказаў падземны чалавек і, засунуўшы ў шчалогу між камянёў загнуты жалезны прут, з высілкам павярнуў яго. Нешта глуха храснула, і пліта адной стараной пачала апускацца ўніз. Адкрыліся вітыя мураваныя сходы, якімі мы пры слабым святле сляпой ліхтарні пачалі сыходзіць уніз. Калі нашыя головы зраўняліся з канцом павісшай пліты, то пліта сама сабой падалася ўверх, зашчоўкнулася пры помачы прыладжанага да яе механізма. «Акром мяне з жывых ніхто не ведае аб гэтым ходзе. Ты другі будзеш ведаць аб ім і перадасі патомным. Але, перш чым увайсці ў тайныя ходы, у якіх нашы празорлівыя прадзеды хавалі не толькі свае культурныя, але вялікія матэрыяльныя багацці, ты павінен даць абяцанне, злажыць прысягу на вечную тайну», — казаў стары урачыстым голасам з націскам на кожным слове. Я выказаў сваю згоду, і ён рушыў далей. Мы ішлі мінут 10 вузкім з пачарнеўшымі сценамі ходам, маючы многія павароты, але ўсцяж пахіляючымся ўніз. На адным з паваротаў мой правадыр стрымаў мяне, кажучы: «Памятай, каля 7-га вугла ёсць запастка». Перад намі ўзровень цаглянаму памосту была на сажань даўжыні і ва всю шырыню хода ўпраўлена ў памост дубовая дошка. Гэта дошка на вяртугу ўстроена, хто не ведае, ступіць на яе, то і зваліцца ў глыбокі калодзесь, а дошка сама сабой стане на месца. Пры гэтым, хочучы паказаць, як гэта адбываецца, ён націснуў палкай на канец дошкі, і тая віхнулася ўніз, адкрываючы чорную пропасть скрытага пад ёй калодзезя. Праваднік падтрымаў гэты рухомы мост, а мне загадаў выцягнуць засунутую за жалезныя скобкі з боку мураванай студні дошку. Паклаўшы якую на мост, мы перайшлі на другой бок і схавалі дошку ізноў з другой стараны. Прайшоўшы некалькі крокаў, мы знайшлі ў сцяне нізкія чорныя дзверцы, за якімі была рухомая сценка. Адсунуўшы каторыя, увайшлі ў даволі абшырны пакой з мураванымі лавамі каля сцен і высокім падмуркам пасярэдзіне, на якім стаяла старасвецкая труна, знаная яшчэ да нядаўняга месцамі ў Беларусі пад назовам Корста. Гэта тоўстая калода з высечаным у сярэдзіне дуплом, у якое клалі нябожчыка, верх закрывалі пляшкай ад такой жа калоды,
У асабліва важных здарэннях, хаваючы багатых або заслужаных людзей, корст пакрывалі смалой і бярэсцілі. Гэта значыць, спаясавалі доўгімі паясамі бяросты ўсю труну як бандажом, а наверх шчыт накручвалі яшчэ добра прасмаленымі вяроўкамі. Гэтак прыгатаваны корст мог сотні гадоў ляжаць у зямлі, не паддаючыся быць вежы. Гэтыя корсты бачыў я раней, калі аднойчы вясны дзвіна падмыла старое магілішча, і вада то зносіла ўніз, то прыбівала да берагу іх, а сяляне вылаўлівалі, каб нанава закапаць у зямлю. Гэта корст, у якім ляжыць той, хто дабудаваў гэтыя хады, сказаў мне праваднік. Тут ты і зложыш прысягу, а на знак датрымання слова пацалуеш у чало гэтыя шацоўныя астанкі. Пры гэтым ён запаліў тоўстую, як добрая бэлька, васкавую свячу, што стаяла ў канцы труны. Кнот трашчыў і дыміў, але памалу угарэўся, і я пабачыў на труне зробленую ў акружнасці надпіс глаголіцкімі літарамі. Надпіс гаварыла: «Я, Ярамір, гэтыя хады працай многай утварыў, і дэманаў 5 моцай слоў тайных на пільнаванне давечнае узяў тут. Хай уносячага сюды прапусцяць, а на выносячам споўняцца словы». Мы адкрылі корст, і маім вачам паказаўся забальзамінаваны нябожчык з густой сівой барадой, адзеты ў злататканую павалоку. Ляжаў ён круху на правы бок павернуты, адна рука яго была пад галавой, а другая ляжала на залацістым паясе. Левая нага круху паднята ў сагнутым калені. Выглядала, што гэта не нябожчык, а заснуўшы старец з шэра-папялістым абліччам. Падземны чалавек сказаў мне стануць у нагах, а сам стаў каля галавы на ступеньках падмурка. Ад руху, калі ён праходзіў, закалыхалася пламя свечкі, і мне здалося, нябожчык змігнуў вачыма. Сярод неапісанай цішыні прагучалі урачыстыя словы формулы прысягі, якую чытаў мне праваднік з узятага з-пад галавы нябожчыка звітку пергамену. Словы былі так урачысты, закляцці такія страшныя, акружэнне так незвычайнае, нечаканае, што мяне закружылася галава. Мой праваднік таксама стаў бледны і ўвесь дрыжэў. Раптам ён, как быццам аступіўшыся, зваліўся ўніз, адначасна падсвечнік з грухатам рынуўся на памост, гасячы свячу. Запанавала непраглядная цемень і ціш, і я пачаў клікаць яго. Глухое маўчанне ды нягулкае рэха былі адзінай аповеддзю на мой кліч. З фігавіцай праз мысль прабеглі страшныя вобразы з легенды сапраўдных здарэнняў, а также той факт, што пры мне няма серчыкаў. Я чуў, што ў гэтай нямой цішы і чорнай, да болю ў мазгах цемені, пад уражаннем свежага затрасення нерваў знаходжуся на самым рубе да ўтраты прытомнасці. У мазгах інстынктыўна і распачліва пачала біцца адна адзіная думка: трэба быць спакойным, трэба быць спакойным. Я чуў, разумеў, што цяпер адзіны ратунак у захаванні спакою, і як лунатык з працягнутымі наперад рукамі пайшоў у старану, шукаючы бачных мною пад сценамі мураваных лавак. Я сеў на лаўку і пачаў глыбока ўдыхаць паветра. У вушах званіла цішыня, пра якой чыканне гадзінніка ў кішэні чулася, як рытмічны ход паравой машыны, ды глухое тутненне крыві ў шыі і вісках. Як доўга я сядзеў, меркаваць нельга. Магла гэта быць 1 мінута, як і цэлая вечнасць. Урэшце надумаў пайсці шукаць майго правадніка і пры ім серчыкаў і ліхтарні. З гэтай мэтай я сунуўся з лавы і папоўз на руках і каленях сярэдзіне. Хутка нашчупаў падмуроўку, на якой я нядаўна стаяў, і папоўз кругом яе, бо не мог змеркаваць, з якой стараны знаходжуся. За другім паваротам рука натрапіла на нешта мокрае і клейкае. Я падумаў, што гэта кроў, што недзе тут блізка ляжыць мой праваднік, і асцярожна выцягнуў руку наперад, якая наткнулася спярша на масіўны металічны падсвечнік, а пасля на людское цела. Я падаўся яшчэ бліжэй, шукаючы рукі. Пульс не біўся, галава яго была мокрая і сцюдзёная. У бакавой кішэні курткі я нашчупаў серчыкі і з радасцю хапіўся паліць іх, але рукі мае былі мокрыя, дрыжэлыя, серчыкі ламаліся, бо толькі давалі іскры. Перапсаваўшы штук з 10, я схапіўся, што іх у скрынцы няшмат, і сілай волі стаў паўстрымліваць сябе, каб не псаваць далей дарэмна. Высілак над самім сабой даў найлепшыя вынікі. З увагай выняты серчык і пацёрты аб скрыначку загарэўся. Асвятляючы страшэнны вобраз, перада мной ляжаў наўзніч мой праваднік з разбітай і акрываўленай галавой.
Ад правага вока да вуха зяла страшэнная крывавая рана. Сернік дагарэў згас. Цяпер толькі я заўважыў, што акром сернікаў у мяне больш няма нічога. Куды паставіў праваднік ліхтарню, якую загасіў пасля таго, як запаліў свечку, я не заўважыў. Сернікаў было ўсяго толькі некалькі ў скрыначцы, і я пастанавіў ужываць іх з мудрай асцярожнасцю. І дзеля гэтага ізноў папоўз па памосце. Па доўгіх шуканнях была знойдзена і запалена ліхтарня. Пры святле ліхтарні я сцвердзіў сумны факт смерці майго правадніка. Ён такі сапраўды аступіўся, зыходзячы, і, падаючы, ударыўся віском аб востры выступ падстаўкі ліхтарні, якую цягарам свайго цела абвярнуў. Падымаючы цяжкі ліхтар, я заўважыў на ім унізе надпіс «Аб'ята прыімче, прыймі другога з чары тайн піўшага». Вацлаў Ластоўскі. Лабірынты. Прачытаўшы дзіўную надпісь, я стараўся уцяміць яе значэнне, і мне здалося, што яна напамінае направа, пануючы ў гэтых падзямеллях. Ці ж бы падземны чалавек згодна гэтаму праву павінен быў за раскрыццё мне тайны заплаціць сваім жыццём. Аднак факты гаварылі, што ён стаўся другім, піўшым з чары скрытай веды. Мяне агарнула забабонная багавейнасць да акружаючых мяне муроў і рэчаў. Я пачуўся агорнутым з усіх старон таёмнымі, свядомымі сваіх чынаў сіламі, і гэтыя цёмныя пракаветныя сцены і чорны дубовы корс са станкамі невядомага мне, аднак безумоўна геніяльнага духа, і гэта таёмная надпіс і ўрэшце труп малавядомага, аднак чамусьці мне блізкага і дарагога чалавека апутвалі душу тысячамі кволых, але цягучых ніцяў невядомых мне тайнаў. А галоўнае, я быў тут, у гэтых лабірынтах, адзінай жывой істотай. Я абернуўся, каб яшчэ раз глянуць на мілае старэчае аблічча падземнага чалавека, і якое ж было маё здзіўленне, калі я яго не ўбачыў на зямлі, дзе момант таму назад ён ляжаў. Гэтае апошняе страшэнна стрывожыла і парушыла мяне да апошніх глыбіняў усёй маёй істоты. Я яшчэ больш пачуўся бяспомачным і безрадным у путах невядомага. Уражаны новай тайнай, я, шукаючы свайго правадніка, падняў уверх ліхтарню, аглядаючы склеп, але нідзе не было цела, якога я шукаў. Затое я толькі цяпер заўважыў, што памяшчэнне, у якім я знаходжуся, мае трохкутную форму, трылук якой, звужаючыся, зыходзіў уверсе высокім скляпеннем. Мне прыпомнілася чытанае некалісь апісанне славянскай святыні ў Рэтры, якая была збудавана трыбочнай фігурай, як і сама сяліба пры ёй, якая мела з 3 старон агароду і 3 брамы на ўсход, поўдзень і поўнач. Спомнілася мне адна дыскусія ў кружку маладзёжы, і як паважаны вучоны, які быў сярод нас, даводзіў тады, што таксама ў трыкутную фігуру была будаваная слаўная апіяная Гамерам Троя, што ўсе бажніцы, ці то багоды старой славянскай веры, пасвячоныя найвельшанаму бацьку багоў, зваліся троямі. Але хутка мысль мая вярнулася ізноў да майго незавіднага палажэння ў гэтых скляпах, і як толькі я прыняў сабе пастанову вяртацца назад той самай дарогай, як раптам нешта скрыганула за мной. Пахопліва абернуўшыся назад, я ўбачыў рассунутую сцяну, і паміж дзвюх яе палавіц на асноведзе акаміста-чорнай цемры праходу
чалавечую постаць у белай вопратцы і белым метрападобным клубуку на галаве. Я стаяў як амерцвелы і пэвен быў, што гэта галюцынацыя, а тым часам белая постаць з павагай пачала да мяне набліжацца. Узіраючы пашыранымі вачамі на яе, я з немалым здзіўленнем распазнаў аблічча Івана Івановича. Першым маім водрухам было выразіць сваю радасць і падзяліцца перажытымі трывогамі. Але ён, як быццам згадаўшы маю мысль, урачыстым падняццем рукі стрымаў мой парыў, кажучы: «Не рушай павагі месца гэтага мовай сваіх турботаў. Хадзі за мной». І мы моўчкі скіраваліся ў праход, з якога выйшаў Іван Іванович. Ён ішоў наперадзе, а я за ім. Цяпер я толькі разглядзеў, што белая яго вопратка была ў форме доўгай шырокай кашулі з шырокімі пурпуровымі шлякамі на падоле рукавах. Клабук быў таксама падбіты знізу на адваротах брыля пурпуровай тканіны. Ішлі мы размеранай роўнай поступ'ю лукавыгібістымі шырокімі праходамі, на сцянах якога меліся, павяўшы ад часу малюнкі і нейкія надпісы, акружаныя арнаментамі. Памост быў зложаны з 4-кантовых каменных плітаў. Гэтак у маўчанні прайшлі мы не менш за 200 крокаў, калі нарэшце сталі перад глухой сцяной, якой канчаўся праход. Іван Іванович падняў руку вверх і ляскай, на якую апіраўся, моцна націснуў на разетку над круком, управленым у скляпенні. Глухая сцяна, перад якой мы стаялі, спярша дрыхнула, а пасля пачала звольна апускацца наперад, і перад намі адкрылася круглая саля, сцены столь якой пакрыты былі рысункамі, а памост – мазаікай. Саля была зусім пустой, і толькі з правай стараны пры сцяне стаялі 3 каменныя седзяшчы. Вось тут, на гэтых сцянах, пачаў Іван Іванович, заабразавана істота нашай старой веры, якая апіралася на траістасць усяго існуючага. Уверсе воображаны сілы нябесныя, у сярэдзіне жыхары зямлі з іх турботамі, а ўнізе загробны свет з яго валадарамі-жыхарамі. Кожны з гэтых светаў, паводле старой навукі, распадаўся ў свой чарод на 3 істотныя характары. Усе сістэмы, рэлігійныя ад пачатку існавання ў чалавецтве свядомай мыслі, прызнавалі гэтую траістасць рэчаў. Халды вавілонскія святары, якія за многа тысячагоддзяў да нас слылі лепшымі ў свеце астраномамі, лепшымі пры гэтым знаўцамі матэматыкі, без якой немагчыма астраномія, і да гэтага старэйшымі носьбітамі веры людской, у лік сваёй тройцы ставілі багоў Ану, Эа і Бела. Ану – гэта валадар гвяздзістага неба, першародны, старэйшы, бацька багоў. Эа – мудрэйшы, лепшы з багоў, прасвіціцель і праваднік усяму смяротнаму. Бела – сын Эа, который вывеў зямлю з цемры і хаосу, аддзяліў адны ад адных усе постаці і адмены, з которых злажыўся смяротны свет, якім мы яго цяпер знаем. У Індыі троіцу складаюць Брама, Вішну і Шыва. Функцыі, прыпісаныя асобам гэтай троіцы, те ж самыя, што і ў халдэйцаў. Не чужа было і грэцкай мыслі, паняцце траістасці сілы, укладаючай светам, чым галоўна цікавілася школа платонікаў, ад якіх догма троіцы перанята была хрысціянствам. Пасля гэтага ўступу Іван Іванович падняў руку ўверх, паказваючы на малюнак, і сказаў: «Пасярэдзіне скляпення бачым мы тут 3 постаці славянскай, а лепей дакагецкай тройцы. І першы з іх ёсць найвельшы Оптимус, бацька багоў, не маючы найменні. Імёны, даваныя яму рознымі народамі: Бах, Бог, Деус, Дзівай, Год, Элохім, Аллах Аданай – гэта ўсё яго прыметнікі, як і нашае найвельшы, бо імені яго нельга вымавіць. Чэсць яго ў нашым народзе сягае ў вельмі глыбокую мінуўшчыну. Можна сказаць, што большасць грэцкіх мітаў цесна звязана з нашымі прашчурамі-гетамі, з якімі на берагах Дуная грэкі вельмі рана саткнуліся і наўзаемна дзяліліся тайнымі веды. Нават наш сягонняшні край быў вядомы грэкам у той час, калі тварыліся іх першыя міты.
Відаць, гэта з Гамера і іншых паэтаў старой Грэцыі, асабліва ж з аповесцяў аб Апалоне і сыне яго Фаэтоне, якую аповесць перадаў нам пекным вершам рымлянін Верлігій, з мітаў аб Праметею, Арфею, Скулапу і іншых. Отжа, у старагрэцкіх пісьменнікаў знойдзем, што славяне верылі ў загробнае жыццё і па смерці сваёй мелі надзею бытаваць разам з зямельчыцам, рэлігійным рэфарматарам, які жыў за 600-650 гадоў да нараджэння Хрыста. Другая асоба славянскай тройцы, адпавядаючая халдэя-вавілонскаму індускаму вішу, гэта правечны кон, які даў сяму жывому законы жыцця, назначыў кон, долю і акрэсліў канец, скон. Як і ўсе багі, правечны кон меў многа розных эпітэтаў, якія няведамі прымаліся часам за яго ўласныя імёны. Да гэтакіх імён яго належаць Прова, Права, Тур. У адной старадаўняй саксонскай кроніцы маюцца малюнкі стараславянскіх багоў з часоў хрышчэння славян. Між імі рысунак стода з подпісам «Про». Гэты рысунак сведчыць, як хрысціянскія апосталы таго часу былі пранікнуты мазаізмам ды вавілонскімі харубамі і шайтанамі і як мала ведалі тое, што нішчылі. Бо кон, Прова, Тур не меў стодаў. Яму пасвячаліся святыя дубы і гаі. У гэткія месцы, абгароджаныя і маючы двойна супроценных варот, схадзіліся ў канодныя дні старшыні народу спраўляць суды. У здарэнні, калі каго праследавалі, мог скрыцца ў загароду, хоць бы ён быў ворагам. Яго ніхто не смеў крануць, бо права, праўда не на перавазе фізічнай сілы, а не на гвалце грунтуецца. Трэця асоба славянскай тройцы, адпавядаючая вавілонскаму белу індускаму шыве, ёсць Сціўрат, Сіва. Халдэйцы лічылі бела богам апраметнае царства вечнай цемры, дома, у які ўсе ўваходзяць, але скуль ніхто не выходзіць. Індусу Шыву называюць мсцителем. Цікава пры гэтым адмеціць адну асаблівасць, гэта тое, што індусы аддавалі чэсць Шыве і Швары у мясцовасці Рудры, а славяне – рэтры. І каб мы не ведалі аб тым, што дакаецкія міты праз грэкаў сягалі да Вавілоніі і Егіпту з адной стараны, а да Індыі з другой, то можна было падзіўляць незвычайную прыпадковасць у сугуччы. У санскрыце маецца эпітэт «дываны Шыві, гары», які вельмі сходзен з нашым яры, ярыла, яравіт. Сімвалам Сціўрата, жыццявароту ярылы, быў нязгасны агонь жывец, жынч, зніч, знікомы, які меў свае вечныя алтары паўсюдна, куды сягала вера славянская. Летапісы ўспамінаюць аб такіх вечных агнях у Вільні, Вялікім Новгарадзе, а ў заходніх славянаў, у Жніне, Гнезні і ў Жуліне на Паморы. Усюды, дзе існуюць або існавалі першыя хрысціянскія святыні, пасвячоныя прароку Іллі, яны былі будаваны на месцах вечнага агню, бо Ілля заступаў у пачатак хрысціянства ярылу. Цэрквы такія былі ў Мінску, Віцебску, Смаленску, Полацку і іншых гарадах. Святары служылі яраму, называліся ведунамі, ведачамі, ветачамі, вяцвягамі, бо яны прарочылі будучае. Няхай не дзівіць, што ў сіле мясцовай надаваўся і эпітэт белага, яркага. Гэта дзеля уласкаўлення яго. Бо ж дагэтуль па старой памяці народ называе агонь. Багач, цяпло, святло, каб не ўквяліць грознай сілы. У мыслі гэтага страшны лясон носіць эпітэты дабраход, зялун, а чорны балотны дух – бялун. Той гэта і пад уплывам найвейшага светапогляду нячысцік. Сіле першапрычыннай, найвельшаму, належыць пашана ад усяго жывога. Ён аснавапаложнік, ён той, аб которым пяе брамін у сваіх гімнах. Яно збіт і дарога, сведка і князь, айчына, прыяцель, прытулак, першапрычына і цэль, і існасць рэчаў, я і ахоўнік, і вечнае семя.
Калі Арфей, які быў з народаў гетаў, сяліўшыхся пад той час у Фракіі, панёс у Грэцыю навуку аб адзіным найвельшым, то грэкі пыталі аракула, што такое Бог, якога прапаведуе Арфей. І аракул назваў найвельшага святлом рад, мыслю словам логіс і крыніцай жыцця пенума, якія імёны азначаюць адзіную першапрычыну, святло духа, радасць без мучэнняў, першакрыніцу веды, увенчаную вышэйшай праўдай. Правечны кон даў права, закон людзям, звярам, птахам, полазам, рыбам, раслінам і наогул усяму, што жыве, родзіцца і памірае. Устаноўленыя ім законы вечны і непарушны. Галоўнае месца ў нашым краі, дзе складаюць яму чэсць, быў Тураў і мясцовасць Скрыгалава, недалёка ад Турава, дзе дагэтуль захаваліся рэшткі так званых цыклапічных будоўляў у форме аграмадных каменных блокаў, а сімвалам справядлівасці ў славянаў лічыўся белы бык Тур. І хоць даўным-даўно забылі нашы людзі страх багоў, але палеская, гродзенская земля дагэтуль мае ў сваім гербе Тура сімвал прачыстага кону. Пад гэтай тройцай, бачым мы ніжэй, 7 асоб з іх сімваламі. Гэта ёсць 7 галоўных сіл, уладаючых светам. Першая – кон, конязь, і яго сімвал – сонца. Другая – княжыч або месяц. Сімвалам сваім месік у маладзіку. Трэцяя – ярыла, і сімвал яго – гвязда Марс. Чацвёртая – радзігост, і сімвал – гвязда Меркурый. Пятая – пярун-грамавік. Шостая – грамавіца, і яе сімвал – гвязда Венера і птушка Зязюля. Сёмая – лада, ладон, і яго сімвал – гвязда Сатурн. Кожны з гэтай 7 асоб пасвячоны адзін дзень тыдня, аб чым сведчаць рунічныя надпісы пад кожнай асобай. Нядзеля – соўнік, панядзеля – месяч, аўторак – ярэц, серада – радаўнік, чацвер – перунец, пятніца – грамніца, субота – ладзіч. Ніжэй гэтых 7 асоб маецца 12 сімвалаў, азначаючых 12 знакаў задыяка, а пад імі 4 вятры, бытуючыя на 4 канцах зямлі. Усток, які сухасцю тхне, ірай, прыносячы цяпло, сутон, навіваючы хмары і дождь, сівер, прыносячы сцюжу. Сярэдні шлях малюнкаў завяраў у сябе сцэны жыцця людзей, звяроў, птах, рыб, раслін і іншых. На зямлі, у паветры, у вадзе з іх пераменамі і бытам. А ў самым нізе было воображана царства смерці, дом вечнай цемры з яго жыхарамі. На першым плане былі 2 галоўныя фігуры – люцец люты або кашча бяссмертны і яго жана Марва. Першы выяўляў сабой худую з вострымі людскімі рысамі і злымі вачамі пачвару. Другая мела старэчую жаночую галаву, на якой замест валасоў завіваліся сыкучыя змеі. Яе мясістае тулава апіралася на 4 лапах і заканчвалася драконаўскім хвастом, а па-за гэтымі галоўнымі постацямі віднеліся пачварныя духі краіны смерці і бесканечны лік бледных людскіх постацяў. Мазаіка памоста была пакрыта сімвалічнымі знакамі, значэння якіх я не знаў і не адважыўся спытаць аб іх. А цяпер, сказаў Іван Іванович, каб пасунуцца далей у лабірынты, нам трэба сесці ў гэтыя крэслы. Вацлаў Ластоўскі. Лабірынты. Зачараваны веліччю абразоў, развінутых Іванам Івановичам, я спытаў яго,
чаму ўсё гэта заняпала, чаму забыта? І Іван Іванович сказаў: Герадот апавядае, што паўночныя краіны Еўропы былі найлюднейшымі пасля Індыі. Паўночныя народы, якіх звалі гіпербарэйцамі, займаліся лавецтвам, скацежніцтвам і ратайствам. Зналі рамёслы і асабліва любаваліся ў вызнанні прыроды, а дзеля гэтага былі носьбітамі высокай веды. З берагоў Герадотаўскага мора, цяперашняга палескага краю, паходзіў вялікі індускі рэфарматар Рама. Ален гіпербарэец вывеў з паўночы калонію вучоных, якія сталіся ў Грэцыі кастай святароў і асновапаложнікамі чэсці Апалона і Дыяны ў Дэласе. З поўначы, са славяна-гецкай зямлі прыбыў у Грэцыю Арфей, заснавец гарадоў, вучыцель мастацтва і рамёслаў. З поўначы прынёс Прамятэй святло, за што быў неміласэрна пакараны. Прамятэй – першы цывілізатар Грэцыі. Прыкаваны за гэта да каўказскай скалы і паводле слоў Ісхіла жаліўся: «Багі, мне дзеецца крыўда. Паслухайце, што я даканаў дзеля смертных. Дзякуючы мне са звярат, якімі былі, сталіся людзьмі. Сляпыя, глухія, як мары, яны туліліся без правоў і ладу, не ўмелі будаваць дамоў. Пячоры былі ім адзіным прытулкам, цягнулі жыццё няпэўнае, не разрознівалі часу і пор года. Я першы навучыў іх пазнаваць ход гвёздаў, навучыў іх знакаў пісьма, знакаў лічэння, абдарыў іх памяццю маткаю муз, навучыў іх лавецтву. За што ж карае мяне завісны Зеўс, ці ж бы за святло збліжаючы людзей да багоў?» Грэцкія пісьменнікі самі сведчаць, што жыўшыя на поўнач ад іх паўночныя народы занеслі ў Грэцыю не толькі некаторае мастацтва, але і цэлую рэлігійную сістэму навукі і умеласці. Славянскія народы, як прыкладам курэты, квірыты або крывіты, ужывалі рунічнага пісьма задоўга да прыбыцця ў Грэцыю фініцыянскага Кадмуса. Іхнія будоўлі напаміналі цыклапічныя, адзначаючыся надзвычайнай трываласцю. У першых іхніх сялібах, прыкладам на гарах алімпійскіх, геліконскіх, пандыйскіх, насамрэч зараждаюцца рэлігія, музыка і філасофія, якой пасля славілася Грэцыя. Згэтуль выходзіць Апалон, які займаўся тут пастарствам, Арфей, ад слова «орфеус» – цёмны. Праўдападобна сляпы, як Гамер, сваёй вымаўнасцю аблашчваў дзікіх звяроў і лагодзіў дзікасць тыбульскіх баранаў. На чароўны акудны гуд яго ліры палі змяняюцца ў гарады. Ален, Тамарыс і Ліней, таксама як Арфей, сваімі прамовамі скланяюць тыбульцаў пакінуць людскія ахвяры багам, а здаецца і вырачыся людаедства. Але ёсць народы, як і паасобныя людзі, прызначаныя быць не толькі месіямі чалавецтва, але і яго адкупіцелямі. Да гэтакіх належыць народ гетаў з усімі яго галінамі. І мы бачым Прамітэя за яго дабрадзействе, выказанае людзьмі, распялі на каўказскай скале, Арфея раздзёрлі п'яныя, упаўшы ў шал кабеты, фастійскія палазгі за недаверства паганізму былі пабіты грэкамі, патоплены ў моры. Троя, славянская сяліба між грэкаў, збурана грэкамі. Урэшце грэкі, падбіўшы сваіх даўніх вучыцеляў і цывілізатараў, нішчучы, стараліся іх зняславіць перад гісторыяй, няслушна прыпісваючы ім нялюдскія абычаі і чараўніцтва. І перш чым стаўся носьбітам веды і задаўся мэтамі месіянізму, народ гетаў павінен быў прайсці сам рад унутраных праабражэнняў і рэформ. Першым рэфарматарам быў Зарада. Ад яго існавала ў гетаў супольнасць кабет і маёмасці. Народ займаўся толькі лавецтвам. Ён вучыў рамяству і завёў свабодны выбар жон, а жонамі мужоў раз кожнага года. Штогодна меў права муж змяніць жонку, а жана мужа. Дзень гэты быў названы купалем дзеля таго, што ў гэты дзень павінны былі кандыдаты на жаніцьбы адбыць ачышчэнне праз агонь і купанне ў вадзе. Кожная пара магла мець сваю ўласнасць і аддзяліцца ад грамады. Ніхто не мог карыстацца чужой працай. Кожны пільнаваў ладу сям'і і дома быў поўным суверэнам. За крыўды, зробленыя суседаў, караў сход суседаў, але сем'і пачалі множыцца. І бацькі малу-памалу устанавілі патрыархат,
неабмежаваную нічым уладу главы сям'і над усімі сем'янінамі. Прычым патрыярхі неахвотна выпушчалі каго-колечы сям'і, і сем'і разрасталіся да 100-200 душ. Уласнасць у сем'ях сталася сямейнай уласнасцю, або, іначай кажучы, уласнасцю патрыярха, як і ўсе кабеты сям'і. Пайшло агульнае незадаволенне. У гэтым часе з'явіўся другі рэфарматар Багавей, які высунуў на першы план касту святароў. Абвешчана была святарская дыктатура, зямля, якая належала да Бога, была аддадзена на ўласнасць галоўнай святыні, а з яе раменныя ператвораны былі па ўсім краю правінцыяльныя святыні. Усе жыхары, і бацькі, і дзеці павінны былі нараўне працаваць для багоў і святынь. І як найсвяцейшая праца была палічана праца ратарская. Сімвалам яе ўстаноўлены быў белы бык, які атрымліваў асаблівую пашану пры святынях. Пры гэтым ладзе хутка ратар сам стаўся паніжаны да безгалосай скацежыны, за якую думае гаспадар. Каб патушыць нарастаючую рэвалюцыю, святары пайшлі на ўступкі. Прызналі роўныя правы за сабой галовам родаў. Утворан быў духоўна-арыстакратычны ўрад, які, прыкрываючыся воляю багоў, выдаваў ад іх імені свае загады, маючы перш за ўсё на мэце свае карысці. Гэта троіца, духавенства, старшыні і багі моцна і надоўга села на карак рэшты народа. Але у гэтым часе пачалі адбывацца напады суседніх качавых народаў, абарона ад якіх вытварала малу-памалу трэці стан вайсковы. У суполку багі, святары, старшыны павінны былі быць прынятымі і вайскоўцы. Калі мы прыгледзімся да зместу нашых народных казак, то гэтую історыю мы знойдзем там перададзеную ў сімвалах. У сялянскай сям'і, прыкладам, родзяцца які-небудзь кацегарошак, найсільнейшы за ўсіх, які існуюць сілачы ў свеце. Падросшы, ідзе нішчыць зло на зямлі і памалу дабірае сабе яшчэ 2, а часам 3 асілкаў, які ўрэшце робяць паміж сабой замову, каб забіць яго, і закідаюць у бяздонную, безвыходную пропасць. Але кацегарошак раней-пазней дабываецца з пропасці і, пасаромеўшы сваіх сяброў, бярэ ў рукі кіраўніцтва пад светам, якому дае спакой і шчасце. Пад панаваннем старшыны духавенства, замацаваным вайскоўцамі, ратары ў грэцкай сімволіцы прыбіраюць постаць аднавокага цыклопа, а пазней дурнога і сляпога Паліфема. Але яшчэ не канец на гэтым. Чужаземцы, прыманыя спяша як госці, пачалі панявольваць славянскія народы і памалу абяртаць у сваіх нявольнікаў. Вышэйшыя класы, арыстакраты і духавенства зліліся з пануючымі прыходцамі. Тут мы маем такую самую гісторыю, як у Італіі, дзе за многа гадоў да заснавання Рыму жыў высокакультурны народ этрускі. Чужаземныя дружыны паняволілі іх, абвернулі ў сваіх нявольнікаў і, пераняўшы ад іх культуру, ачарнілі этрускаў перад гісторыяй як дзікіх і нічога не вартых людзей. Аб дзівах мастацтваў, промыслаў і навук, аб стане высокай асветы ў этрускаў мы сёння даведваемся толькі з раскопак іхніх магілішч і гарадзішчаў. Цывілізацыя этрускаў загінула ў войнах прыходцаў з мясцовым жыхарствам, а пасля з часоў Цылія безміласэрна разам з выдатнейшымі мясцовымі людзьмі былі нішчаны усякія помнікі этрускай культуры. Іх кнігі і творы іхняга генія, і этруская культура заняпала навекі. Рым пакрыў яе маўчаннем або засыпаў лаянкай і знявагай. Пад ударамі чужаземскіх наезнікаў заняпала і наша культура, асабліва ў часе хрышчэння нарманамі славянаў. Трэба памятаць, што міфалогія многіх народаў нічога супольнага з тэасофіяй не мае. Як прыклад, можа служыць лацінская міфалогія. Лічу патрэбным гэта зазначыць дзеля таго, каб стала відней, што з нашай міфалогіі належыць да тэасофіі, а што з'яўляецца толькі сімвалам пройдзенай народам гісторыі. Ёсць апавяданне аб Сатурне, што за яго панаванне быў на зямлі залаты век. Сатурн – бог патрыцыяў.
Легенду гэтую, вядома, улажылі патрыярхі, спамінаючы сваё даўняе і безгранічнае панаванне. І дармо, некаторыя хочуць бачыць у гэтым пессімізм класічных народаў, якія, кладучы спярша век залаты, пасля сярэбраны, медзяны і ўрэшце залезны, хацелі быццам зазначыць, што чым далей, тым горш на свеце. Не, гэту гісторыю трэба паставіць у зусім другую плашчыню. Сатурн пачаў есці сваіх дзяцей. Гэту басню выдумала ўжо каста святароў, спіскуючы супраць усеўладнага патрыархату. Устаноўлены лацінскімі святарамі пазнейшы лад аддаваў уладу ў рукі багатых сем'яў, абдарыў старэйшых братоў правам боскім і людскім, юж партер, згэтуль Юпітер, крыўдзячы і вызываючы справу малодшую ратарскую браццю. Утварыліся патрыцыі, паны і плебейцы, мужыкі. Патрыцыі тонуць у здабытках і раскошах. Плебей у заплату і падзяку за крывавую працу мае бізуны і розгі. І вось у лацінскім богабайніцтве апавядаецца, што Венера, жонка плебейскага вулкана, стала задавацца з патрыцыянскім Марсам. Вулкан, не могучы знесці гэтакай знявагі, абвівае спячых Венеру і Марса сеткай, падложанай пад іх, і выкідае іх на святло, каб яўным ужо сталася, што плебс замаўляецца і беспакарана пасягае на правы патрыцыяў. Гэта быў дакор, зроблены Апалону, вартаўніку права. Увесь Алімп стрывожаны. Апалон памярцвеў са знявагі. Адны багі смяюцца, а другія выказваюць злосць і абурэнне. Юпітер страшліва загрымеў. Куэс эго, бачачы, аднак, прыгожую Венеру гэтак зняважанай, кажа: «Годзе ўжо ёй, на вулкана няма спосабаў, куэм эго. За мяшанне ў маю справу з Юнонай у справе надання правоў плебеям нядаўна так піхнуў яго нагой на зямлю, што аж нагу ён зламаў». У трудным палажэнні Юпітеру аж галава трашчыць. Як пагадзіць нязгоду ў народзе пры ўзрастаючых дамаганнях чэрні, пры заўзятай упорчывасці патрыцыянскіх багоў? Вулкан і Меркурый не даюць мне спакою ад таго часу, калі Марс з Венерой удалося прылавіць у сетку. «Чатырох нас, — кажа Меркурый, — стань найвышэйшы на нашай старане, і народная справа будзе выграна. Найвышэйшай рады багоў не прагаласуем. 6 галасоў супраць 5, — адказаў Юпітер. Што рабіць? Галава трышчыць, што рабіць? Тут мяне рве з твару Мінерву. Вулкан, валі молотам у галаву, вот тут. І вулкан выпаўняе загад. Калі спужаны відовішчам бацькаўбійства багі збягаюцца, бачыць навароджаную багіню, узброеную ад галавы да ног. Выходзячы з патыліцы Юпітера, вось і багіня мудрасці Мінерва. «Плебейцы дапамінаюцца правоў, — кажа Меркурый». Сталі галасаваць 6 супраць 6. «Мне належыцца падвойны голас, — крыкнуў Юпітер. І справа народа была выйграна. «Дык знясі ім зямельнае права, — крыкнуў Юпітер. Сам пагавару я з Юнонай і думаю, што яна дазволіць также права вольнай жаніцьбы». Меркурый, які спаўняў абавязкі паштара, панёс весць на зямлю, і плебейцы атрымалі права людскія і цывільныя. І ўсё гэта сталася вынікам неперасцерагання правоў башкамі, а залётнасцю Венеры і праз папусцительства Юпітера, тлумачылі святары. Меркурый, бог купецтва і прамысловасці, носіць світу нараспашку, служыць усім, хто плаціць. Багом і людзям, небу і зямлі апекуюцца злодзеямі, шуканцамі, і пад яго апекай вырастае новая арыстакратыя, грашовая. У рады яе ўваходзяць усе, кім апекуецца Меркурый, і на правы для гэтага стану багі ад імені сваіх кліентаў-патрыцыяў павінны былі згадзіцца. Нягледзя на тое, што даўно па-свайму рашыў Юпітер зямельнае права, права гэта да сягоння несправядлівае і будзе датуль актуальным, пакуль кожны народ не станецца гаспадаром у сваім краі, пакуль кожны, хто палівае сваім потам загон, не будзе праўным, прызнаным і усвячоным правам яго валадаром. Гэты час ужо недалёк.
Вацлаў Ластоўскі. Лабірынты. У гэты момант, калі, скончыўшы гутарку, прымоўк Іван Іванович, а я аддаўся размышленню, нас акружыла маўклівая ціш, скрозь которую знекуль стаў даходзіць да вуха ціхі харальны спеў. Спяша гэты спеў быў такі ціхі, што зліваўся з тутненнем сэрца і крыві ў жылах. Але ў меру таго, як я, натужаючы свой слых, услухваўся, ён усё рос і ўрэшце набіраў штораз больш выразістасці. Калі спеў гэтых многіх галасоў стаў набліжацца, я пытаючы глянуў на Івана Івановича. «Гэта пяюць нашыя старцы», – сказаў ён спакойна. «Як? Дык хіба ж гэты падзямеллі заселены людзьмі?» – здзівіўся я. «Так, жыццё ў гэтых падзямеллях ідзе старое, даўняе. Вам жа хіба прыходзілася чуваць ад народа ды і чытаць у так званай этнаграфічнай літаратуры аб праваліўшыся гарадах, царквах, манастырах? Хіба ж вы не чулі аб невядомым горадзе Багоцку, тут каля Полоцка? Другі такі горад, што каля Гомеля, апісаў расійскі пісьменнік пад найменнем Кіцежа. На землях, якія ў апошнія часы ў дакарыцкую эпоху засялялі готы, гэткія гарады існуюць». Я здзіўлена узіраўся на Івана Івановича і сам не ведаў, што аб усім гэтым судзіць. Гэта было ўсё чутнае і бачнае, незвычайным для майго разумення, што я павёў рукой сабе па абліччы, каб пераканацца, ці ўсё гэта не галюцынацыя, не сон, але чоўму мяне не ашукваў. Іван Іванович пры гэтым устаў і, адчыніўшы дзверы ў сцяне, павёў мяне доўгім і шырокім праходам, аж урэшце мы апынуліся ў вялікай і светлай сале. Не было там ні свечак, ні лямпаў, святло як быццам само сабой стаяла ў сале. Сцены былі запоўненыя усякімі кнігамі і звіткамі рукапісаў. Падышоўшы да адной з паліц, Іван Іванович зняў пергамінны рукапіс, кажучы: «Во, гэта сведчанне падарожнага, які бываў у нашым краю за некалькі сот лет да арабскага пісьменніка Масудзі, які яго сведчанне асобным раздзелам Маруджа 62 са старых кніг упісаў у свае кнігі. Тут мова аб гарадах і святынях славянскіх. Руін гэтых гарадоў-святынь цяперашняя археалогія не знаходзіць на зямельнай паверхні, бо яны дзіўнай умеласцю старабытных нашых інжынераў апушчаны ў глыб зямлі. Як вось і гэта наша святыня, у частцы будынка, у якой мы цяпер з вамі знаходзімся. У гэтай кнізе вось што аб ёй напісана. З гэтых святынь адна пабудавана на гары. Гэта дзіва свету, а, як кажуць знаўцы, прыклад архітэктуры і распарадкавання разнаякага камення, ужытага да гэтай будоўлі. Сабраны там дарагія камені невыказанай цэннасці, а также знакі, паказуючыя будучыню. «Усё, што тут напісана, шчырая праўда», – казаў Іван Іванович, складаючы кнігу. «Цяпер жа я пайду на момант да нашых старцаў, а вы агледзьце рэчайшую ў свеце бібліятэку. Прашу вас, скажыце, хто гэта такія старцы і як яны жывуць тут?» «Гляньце на гэтую салю», – сказаў Іван Іванович. «Вы тут не ўбачыце нідзе ніякіх прылад для асвятлення, а ў сале светла і цёпла. Гэта таму, што сцены гэтай салі пакрыты элементам падобным да радыё, з якога пабудавана сонца. Пад гэтым святлом і расціны і людзі могуць жыць без ушчэрбку для свайго здароўя. Гэты элемент тут ужыты як маса да тынкавання сцен, а кром святла і цяпла мае яшчэ і другія дзействы. Хто знаходзіцца заўсёды пад уплывам яго святла, не падлягае старасці, якая прыходзіць ад звапнавання крываточных начыняў у людскім арганізме. Пад уплывам гэтага святла вапна не можа ў арганізме зацвердзяваць, а дзеля гэтага чалавек застаецца назаўсёды ў адным веку. А як вынік гэтага не падлягае смерці. Мы з вамі цяпер знаходзімся на глыбіні каля 1000 метраў ад паверхні зямлі, аднак жа вы аддыхаеце лёгкім паветрам. Гэта таму, што элемент гэты, які завецца гетынам, мае уласнасць паглынаючую лішкі кіслых газаў. Вось жа старыя вучоныя, сышоўшы з поля дзікага змагання на зямлі, жывуць тут, працуючы над навукай і умеласцямі ў сваіх абшырных і добра абсталяваных бібліятэках і лабараторыях. Працуючы чакаюць часу, калі ім прыйдзецца ізноў выйсці да свайго народа. Адным з важных адкрыццяў, якія ім тут зроблены,
ёсць крывін, пры помачы якога кожную рэч можна разлажыць на першапачатковыя высхады і з першапачатковых высхадаў злажыць любую рэч. Прыкладам, з высхадаў паветра і вады можна вытрываць камень, золата, хлеб, тлушч і наадварот. Кожную рэч можна перамяніць у другую. Прыкладам, той жа брукавы камень можна змяніць у хлеб ці золата, у паветра ці любога смаку сталовае масла. Бо першапачатковы высхад ва ўсім ёсць адзін і той жа. Залежыць толькі ад таго, які надаецца кірунак руху яго праатамам. Гэта вялікай вагі адкрыццё, зробленае нашымі старцамі, развяжа на зямлі сацыяльнае пытанне пра корму людзей. У гэты момант недзе здалёк пачуўся званок, і Іван Іванович, падаўшы мне на развітанне руку, выйшаў у праход, які пачынаўся з левай стараны салі, сказаўшы: «Вам, аматару кніг, думаю, маркотна тут не будзе». Я, не трацячы часу, стаў разглядаць кнігі. Аддзел бібліятэкі, у якім я знаходзіўся, складаўся з помнікаў старасвецкіх, арабскіх, грэцкіх, індускіх і егіпецкіх пісьменнікаў. А грамадныя фаліанты, пісанні на пергаміне і шоўкавых тканінах залягалі ўсе сцены. Унізе каля сцен, у дубовых, абіваных срэбранай бляхай скрынях, разложаны былі звіткі, пісаныя на розных мовах. З плану бібліятэкі, які быў воображаны на мурмуровай дошцы сярод салі, відаць было, што аддзел славянскіх кніг знаходзіўся ў трэцяй салі, ідучы злева. Я паспяшаў туды. У гэты момант нейкі лёгкі, быццам звон угары, звярнуў маю ўвагу. Я падняў галаву і убачыў, што са сцяны выступае масіўны каменны блок у кшталце стала з глыбокімі ўнізе выемкамі. На стале быў расстаўлены цэлы рад жоўтага металу стылёвых міс, а на іх разложаны свежыя фрукты і закускі. Пасярод жа красавалася бутэлька са старкай. Падышоўшы да стала, я ўбачыў картку, пісаную рукой Івана Івановича, гэтакага зместу. «Паважаны дружа, ўсё, што знойдзеце на гэтым стале, толькі што прыгатавана пры помачы высхаду крывін, спрабуйце, ці годна да ўжытку ваш Іван Іванович». Я сеў пры стале і ў часе яды пераканаўся, што пададзеныя закускі вызначаліся вялікім кулінарным мастацтвам. Пячэнні былі гарачыя, сочныя, з прыемным водарам дымляніны, фрукты мелі дзіўную свежасць. Старка цягнулася з бутэлькі, як аліва, і разыходзілася па арганізме хвалямі прыемнага цяпла. Перакусіўшы, я скіраваўся ў славянскі аддзел бібліятэкі. Багацце, якое я тут убачыў у звітках і фаліянтах, проста не паддаецца пісанню. Тут я бачыў не толькі фаліянт полацкай летапісі, пісаны рукой княжны Ефрасіні, але і летапісы шмат ранейшых перыядаў існавання нашага народа. Убачыў сабранне навукі зямельчыца, якое складалася з 4 кніг, разбітых кожная на 72 раздзелы. На змест кнігі злажыліся маральнае права, цывільнае і дзяржаўнае права, гісторыя народа і анталогія лепшых тагачасных літаратурных твораў. Цэлы аддзел бібліятэкі складаўся з кніг, пісаных глаголіцай, якая, як я тут пераканаўся, была шмат старэйшай, бадай на добрую 5000 лет славянскай граматай, знакі якой развіліся славянскіх іерогліфаў. Старанна апрацаваныя табліцы развіцця пісьменных славянскіх знакаў паказвалі не толькі перамены ў формах знакаў, але давалі адначасова і храналагічныя даныя, з якіх відаць было, што пачаткі пісьменнасці славянскай трэба аднесці на канец 4-го тысячалецця перад нашай эрай. Цікава было следзіць па гэтых табліцах, як з людской фігуры, рысаваны ў іерогліфах поўнасцю, вытвараўся знак ас, я. Наша цяперашняя вялікая А, у которым з людской постаці засталіся ўнізе толькі 2 палкі, а ў папярэчцы памяць аб рысаваным калісь паясе. Як цвёрда трымаўся цэлае тысячалецце знак змяі і дахаваўся да нашых часоў у славянскай літары зело, а также знак жука у літары ж, які сягоння ж напамінае сабой кузурку.
У аддзеле архітэктуры бачыў я дзіўнай прыгажосці стылёвай будоўлі так званага гетскага стылю, а ў аддзеле пісьменнасці хрысціянскіх часоў з асаблівай пашанай перахоўваліся тут рукапісы першых хрысціянскіх апосталаў Кірылы і Мефодія, аб якіх трэба, аднак на аснове пачэрпнутых мной у бібліятэцы даных сказаць, што хоць яны сапраўды пераклалі святое пісьмо на славянскую мову, але ў пісьменнасці славянскай так званымі кірылаўскімі літарамі на добрыя 4 сталетці іх папярэдзілі розныя хрысціянскія сектанты, а перадусім маніхейцы, паўлікіянцы і месальянцы. Усе гэтыя сектанты пісалі грэцкімі літарамі па-славянску, дапасоўваючы іх да славянскай мовы. І пераклад кананічных кніг на славянскую мову папярэдзілі розныя сказанні, як прыкладам сказання аб Адаме, кніга Эноха Справядлівага, сказання аб Ламеху і Мельхіседеху, запаветы 12 патрыярхаў, пасланне Абрама да Хрыста, Евангелие Хамы, Евангелие Нікадымова і шмат іншых. Урэшце, змучаны пераглядам кніг, я надумаў абысці бібліятэку і з гэтай мэты выйшаў у другую салю, а з другой у трэцюю і гэтак далей. Прайшоўшы 10-2 саль, напоўненых кнігамі, я апынуўся перад глыбокай нішай, у якой была памешчана фігура чалавечая з бліскучымі вачыма. У меру збліжэння да яе вочы фігуры штораз ярчэй свяцілі, прычым чулася ў іх нейкая прыцягальная сіла. Калі я быў на адлегласці метраў 10 ад фігуры, я ўжо не меў сілы стрымаць сябе. Нешта незразумелае, непадобнае цягнула наперад, і высілкам усёй волі я не мог спыніць сябе, каб не ісці далей. Фігура была жоўтага металу, утрая больш ад натуральнага чалавечага ўзросту, ад сіняватага бляску святла вачэй фігуры, які быў скіраваны проста ў мае вочы, я чуў, як цела маё млела. У гэты момант фігура правай рукой ударыла 3 разы ў шчыт, які быў у яе на левай руцэ, аглушаючы патроены гук дарэшты спаралізаваў мяне, і я страціў прытомнасць. Вацлаў Ластоўскі. Лабірынты. Калі я адкрыў вочы, то ўбачыў, што ляжу ў гатэлі на сваёй пасцелі ў адзежы. Праз вакно ярка свяціла сонца і 2 агністымі стаўпамі клалася на памост перад маім ложкам. У гэты момант нехта пастукаў у дзверы. Але, прашу, сказаў я. Адчыніліся дзверы, і я ўбачыў на парозе падземнага чалавека. Ён падышоў да мяне і, паздароваўшыся, сеў пры ложку. Глянуўшы на яго, я ўбачыў шырокую блізну на левай шчацэ, ад вуха да падбародка. Мне зразу успомнілася падзямелье, і я ускочыў з ложка. Стары глядзеў нейкім цвёрдым сталёвым поглядам мне ў вочы. Гэты яго погляд наводзіў на мяне нейкі забабонны страх, і я зноў сеў на ложку. Стары моўчкі пачаў капацца ў прысподнім кішэні сваёй спанцэркі і па нейкім часе выняў адтуль даволі пакамяканы канверт, падаючы які мне сказаў: «Гэта вось вам цыдулка ад Івана Івановича». Я паспешна схапіў канверт і, раздзёўшы яго, дабыў запіску, у якой было напісана: «Паважаны дружа, заўтра мае іменіны, а сягоння вечарам свята купалі. Загляніце вечарком і пагаворым ізноў аб мілай старасведчанні. Стол я прыгатаваў паводле сваіх рэцэптаў. Спрабуйце, ці годная мая кулінарыя да ўжытку.
Ваш Іван Іванович. Полацк, 23 чэрвеня. Я хутка глянуў на сцяну, дзе вісеў адрыўны календар, і там віднелася дата 20 чэрвеня. Гэта быў дзень, калі я прыехаў у Полацк і вечарам гасціў у Івана Івановича. «Якая сягоння дата?» – спытаў я у падземнага чалавека. «Якая, што вядома, 23 чэрвеня», – адказаў ён, пасміхаючыся. «А калі я быў у вас? То ж вы заўчора былі ў нас, у аўторак, і сёння мы маем, дзякаваць Богу, чацвер, заўтра будзе пятніца святога Яна». Голас падземнага чалавека здаўся мне нейкім скрыпучым, уплываючым на нервы, як пілаванне па залезу. Мяне агарнуў ізноў забабонны страх, і я пастараўся чым хутчэй пазбавіцца госця. На адыходным, замест звыклых слоў на развітанне ён сказаў: «Мы яшчэ ўбачымся». Застаўшыся адзін, я прыпамінаў абраз па абразе ўсё мною бачанае ад часу павароту дамоў з гасціны да Івана Івановича. Не, я не сніў. Думаў, перадумываў і зноў прыходзіў да пераканання, што ўсё гэта было наяве, усё гэта было рэальнасцю. Можа, я пераблытаў даты, глянуў я, і каб пераканацца, выняў з кішэні запісную кніжку. Так, праўда, выехаў я з Вільні вечарам 19 чэрвеня, раніцай 20-го быў у Полацку. Я пазваніў. Калі прыйшоў нумарны, я спытаў у яго, якая сёння дата. Перш чым адказаць на пытанне, ён хутка загаварыў. «Добра, што вы, панічу, вярнуліся, а то учора прынеслі вам тэлеграму. А як вас не было, то я не ведаў, што рабіць з ёю. Дата ж, панічу, сёння 23, але дзе гэта вы, паніч, бавілі так доўга? Як мне сказалі, што вы выехалі ў госці, то я, прызнацца, не прыбіраў». І ён заклапаціўся каля умывальніка. «Хто цябе сказаў, што я выехаў у госці?» – спытаў я парывіста. «Ды ж во гэты самы, што быў цяпер у вас, панічыку, падземнік, як яго ў нас называюць». А пасля ён схапіўся і борзда пабег па тэлеграму. Тэлеграма была з дому. «Прыязджай назад першым поездам, важныя справы», пісалася ў тэлеграме. Я крэпка занепакоіўся, бо, выязджаючы, ніякіх важных спраў не прадвідзелася. Што там, хвароба, няшчасце, чаму не сказана, якія там справы. І гэтак раздумваючы, я пачаў складаць свае рэчы. Пасля сеў і адпісаў Івану Івановичу на яго запросіны, што з прычыны клічучай дамой тэлеграмы не буду ў яго на імянінах, і, пажадаўшы яму усяго лепшага, закончыў лісток. Таго ж дня познім вечарам я быў уже дома. Аказалася, ніякіх важных спраў дома не было, і ніхто з дамовых мне тэлеграмы не высылаў, хаця на белягу выразна было памечана: выслана з Вільні, прынята ў Полацку. У ранічнай газеце 24 чэрвеня я прачытаў тэлеграму з Полацка гэтакага зместа. Учора, 23 чэрвеня вечарам, памёр мясцовы полацкі археолог і гісторык Іван Іванович.